Вітаю, сябры. Вось я ўрэшце ў эфіры доўгачаканым. Толькі мы з вами не бачыліся, не было ні стрымаў, ні відэа з маім удзелам. Я думаю, вы самі разумееце, чаму. Троху было не да гэтага. Па-першае, рубалі інтэрнэт і дагрукацца да Ютуба было нерэальна. Па-другое, зараз троху не да гэтага. Няма, на жаль, сілаў фізічных, маральных зараз, каб весці стрымы, і няма на гэта часу. Калі вы сочыце за маім тэлеграм-каналам, то вы бачыце, што я там вельмі актыўна бамблю, пішу аналітыку, рэпошчу, інструкцыі, раблю ўсё на свеце. Вось, таму, хто не падпісаны, яшчэ падпісвайцеся і чытайце мяне там, а відэа будзе потым, калі будзе на гэта больш часу. Сёння ж у нас такі будзе абзорны троху відос аб тым, што адбываецца ў краіне. Гэта будзе ў фармаце стрыма, хаця не стрым. Вось гэтае відэа, якое я зараз раблю, я буду яго рабіць без монтажу, адным дублем і проста такі загатоўлены дома стрым такі атрымаецца. І, в общем, вось. Што я хацеў сёння сказаць? Па-першае, што адбываецца ў краіне, як гэта ацэньваць, я думаю, вам тлумачыць не надо. Мы фактычна зараз жывем пад рэжымам унутранай акупацыі. Вось, рэжым гэта развязаў вайну супраць уласнага народу, і нам трэба шляхам негвалтоўнага супраціву, наколькі гэта магчыма, змагацца і далбіць гэты рэжым, таму што мы бачым, што, як я заўсёды казаў у сваіх відосах, калі хочаце, паглядзіце маё відэа на канале, называецца «Шлях да пераменаў будзе доўгім». Як я заўсёды казаў, за адзін дзень гэты рэжым падаць не збіраецца, і пабачыўшы 100 000 чалавек на вуліцах, Лукашенка не збежыць у Венесуэлу ці там яшчэ куды. Такім чынам, гэты прагноз збываецца, і нам трэба рыхтавацца да доўгай барацьбы, тыдні, магчыма, месяцы. Вось прыкладна так я гэта ацэньваю, не здавацца, не раз'язджацца па магчымасці, канешне, у каго ёсць маральныя сілы, заставацца тут і змагацца, трэба гэта рабіць. Чаму я менавіта ў гэты дзень записываю гэтае відэа? Таму што сёння, 23 жніўня, у мяне дзень народзінаў. Я вырашыў зрабіць сабе такі падарунак і запісаць відос, раз ужо я не магу рабіць стрымы. Пора ўжо вам на вас выйсці таксама ў відэафармаце было. Вось. І што хацеў сказаць па сутнасці. Значыцца, мая барацьба на сёння галоўная, паколькі на акцыі пратэсту я не хожу, сижу са сваёй крыміналкай, да? Мая барацьба зараз галоўная ў інфармацыйнай сферы. Таму што мы зараз назіраем у інфармацыйнай сферы? Гэта тры моманты. Першае, гэта фейкі, да? Фейк-ньюс, укіды іх яшчэ называюць. Па-другое, гэта апатычныя настроі паражэнчыскія, здрадніцкія і гэтак далей. То бок нас пробуюць пераконваць, што ўсё, барацьба, раз мы не скінулі Лукашэнку там за 3 дні, ўсё, барацьба прайграная, нічога не будзе, пратэст зліты, бла-бла-бла. І трэцяе, гэта непасрэдна адцягванне ўвагі на другасныя падзеі, стварэнне штучных інфанагодаў для таго, каб мы перасталі займацца сваімі справамі, а пачалі займацца справамі чужымі. Я зараз кожны гэты пункт падрабязна асвятлю і асвятлю тое, як з імі змагацца. Па фейках, то бок найлепшы прыклад гэта масавыя рассылкі, там мне чалавек 6, напэўна, выслала гэтых паведамленняў з вайбера ў аўдыёфармаце аб тым, што да нас там едуць расійскія войскі, аб тым, што вось зараз на бліжэйшых жа выходных не выходзьце на вуліцу ні ў якім разе, будзе выбухі, будзе крывавая правакацыя, сидзіце дома і гэтак далей. Нічога гэтага, конечно, не адбылося. Просто подумайце, і кожнага чалавека, які вам вось такое лайно прыслаў, напишите ему и скажите: ну и что, было это то, что ты прислал? Какого хера ты мне присылал это, да? Гэтага нічога не адбываецца. Гэтыя фейкі, яны закидываются адмыслова, гэта працуе КДБ, гэта працуе расійскія тролі з тых, якія былі нанятыя Лукашэнкам за некалькі тыдняў да выбараў. Вось. І гэта мэтанакіраваная праца для дэмаралізацыі. То бок, калі вы паглядзіце, усе яны рухаюцца, наратыў, да, гэтых фейкавых паведамленняў, яны рухаюцца адным напрамку. Сядзіце дома, нічога не рабіце. То бок, з якога боку яны не заходзілі, а прыходзяць усё роўна ў адно месца. Сядзі дома. Вось. Эксплуатуюць для гэтага пачуццё ўласнай бяспекі, страх за блізкіх, за родных і гэтак далей. Такім чынам, як гэта распазнаць? Калі паведамленне пачынаецца словамі «срочна», «максімальны рэпост»,
внимание і гэтак далей, калі пішацца капслокам, все это адразу у вас мусіць званочак у галаве зазвінець, што нешта тут нечыста, што гэта будзе зараз нейкае лайно, хутчэй за ўсё. І па-другое, заўсёды райцеся з лідарамі меркаванняў. Калі у вас есть блогеры, якім вы давяраеце, нармальная вось гэта Пальшыц, гэта блогер у тэлеграме ёсць такі беларускі парядак канал, таксама годна піша, рэфлексія і рэакцыя. Таксама гэта людзі, якія вось у пэўнай ступені спецыялізуюцца на выкрыцці вось такого вось лайна. Пішыце ім, райцеся спачатку з імі, а потым ужо распаўсюджвайце інфу, альбо не распаўсюджвайце. То бок не тарапіцеся, запомніце, любое паведамленне, заряджанае на эмоцыі, мае, хутчэй за ўсё, фейкавую падаплёку, фейкавую прыроду. Не вядзіцеся на гэта і не распаўсюджвайце, не паддавайцеся эмоцыям, 5 разоў падумайце, а потым распаўсюджвайце, кідайце камусьці. Вось, гэта што датычна фейкаў. Паражэнчыцкія настроі, тое ж самае. Тут не магу сказаць, што это выключна тролі працуюць, гэта многія з нашых людзей такія, все пропала, Лукашэнку не зверглі за 3 тыдні, за 2 там тыдні, да, ўсё, нічога не будзе, мы прайгралі і гэтак далей. Ціхановская слівае пратэст, гэта ўвогуле смешна. Як можна зліць то, чым ты не кіруеш? Тое ж самае каардынацыйная рада, да? Яны не кіруюць пратэстам, як яны могуць его зліць? Ось, працоўным ужо нічога не патрэбна, яны там все далі заднюю і гэтак далей. Таксама лёгка выкрываецца. Окей, да, частка працоўных перастала баставаць, не ўсе. Аднак створаная інфраструктура для страйкаў будучыні, створаны прэцэдэнт, створаныя стачачныя камітэты, якія дапамогуць людзям у любы момант падняцца ізноў. То бок рабочыя самаарганізаваліся, гэта то, чаго не было 26 год лукашэнкаўскага кіравання. Яны арганізаваліся, гэта значыцца, што ў любы момант яны ўжо, заявіўшись пра сябе раз як пра палітычны суб'ект, могуць пачаць страйкаваць ізноў. Вось. І ўсе гэта разгоны таксама ў адну мэту, у адну кропку б'юць для таго, каб выклікаць у вас пачуццё бездапаможнасці, пачуццё слабасці, пакоры, ну і прымусіць скарыцца да таго, што адбываецца. Многія таксама гэта вось уже таксама не пра троляў, пра нашых апазіцыянераў пішуць: я валю, все, я уезжаю з этой страны. Ну добра, уезжай, я ж нікога не асуджаю, да? То бок і я сам не зарекаюсь, як яно складзецца ў жыцці, невядома. Вось. Аднак навошта аб гэтым пісаць на ўвесь свет, і калі ты яшчэ нават гэтага не зрабіў? Я уезжаю, все. Ну не трэба дызмараліць, не трэба паказваць гэтую драму сваю асабістую на ўвесь свет, да? Куды ты уезжаеш. Это твоя як бы асабістая справа, і не трэба тут уладзіць сеансы псіхатэрапіі у сябе ў Фейсбуку ці там у Твіттэры. А такога, на жаль, вельмі шмат. Ну, ось, таму, калі у вас ёсць як бы сябры, якія там так сябе вядуць, асаджвайце іх як бы ў каментарах, і самі, калі ўжо вырашыце з'ехаць, я нікога не асуджаю, аднак не трэба аб гэтым пісаць у такім драматычным ключы, бо не забывайце, вы з'едзеце, а 1000 людзей застануцца, і яны хочуць тут працягваць змагацца, і не трэба ім іх дызмараліць і насаджаць у іх паражэнчыцкія настроі. І трэці момант — гэта адцягванне ўвагі. Аб гэтым вось на днях вельмі добра напісаў Пальшыц. Сказаў, што вось гэтыя все трактары чырвона-зялёныя, паветраныя шары, аўтазакі са сцягамі, да? Ну, все гэтая лукашысцкая мішура, да, якая зараз робіцца, все гэтыя выступы за Лукашэнку, яны ўсе маюць адну мэту. Маюць на мэце толькі адно — гэта адцягнуць нашу увагу ад рэальных праблем. А рэальныя праблемы — гэта, па-першае, самаарганізацыя, стварэнне сваіх палітычных структур, да, на будучыні яны спатрэбяцца, таму што на эмоцыях, на першым штурме нам не атрымалася рэжым скінуць, значыцца, нам прыйдзецца змагацца ў палітычным ключы, это значыцца самаарганізоўвацца і суб'ектывіраваць сябе, як артыкуліраваць сябе, да, як суб'ект палітыкі. Ось. Па-другое, ой, я ўжо заблытаўся, што я там казаў. Рэальныя справы, да. Па-другое, гэта, канешне, міліцэйскі гвалт, спыненне пераследу, гэта пакаранне тых, хто катаваў, збіваў, гвалціў нашых суграмадзян. Вось, гэта ўся ну і, канешне ж, выбары, да, вядома, фальсіфікацыя выбараў і нелегітымны прэзідэнт у нас зараз. І ўсё гэта замыльваецца вось гэтымі там шарикамі, все грамадства гэта, на жаль, хавае. Многія тэлеграм
каналы буйнейшыя гэта хаваюць, посцяць там бясконца гэтых нейкіх бабак, маргіналаў, лукашыстаў, там п'яных. Навошта гэта, да? Гэта абсалютна нічога не змяняе ў нашай палітычнай барацьбе, а ўвагу адцягвае. У нас есть свая павестка, нам заўсёды лепей штурхаць сваю павестку. Гэта таксама як і спрэчкі з ботамі, да? Сябры, не адцягвайцеся на гэтыя спрэчкі з ботамі, не трэба ім нічога даказваць. Ім за гэтую працу плацяць, вам не плацяць. Спрачайцеся з рэальнымі людзьмі, даносьце сваю павестку, зрабіце сябе ліст, да, спісак інфармацыйных матэрыялах, якія вы хочаце шэрыць. Можаце нават тэзісна зрабіць, да, вось асабліва хто ў дыяспары, у каго шмат вольнага часу, тэзісна зрабіце, што вы тэзісы, якія хочаце даводзіць. Все, ідзіце ў буйныя гэтыя навінавыя паблікі, в Аднакласнікі, в ВК. Аднак не трэба там з гэтымі ботамі спрачацца, да? Даводзьце нешта рэальным людзям і рабіце пасты у пабліках. Все людзі, каму трэба, яны ўсё пабачаць і зробяць свае высновы, і не гледзячы на гэтыя каментары. Вось. А ботаў проста трэба баніць. Гэта як бы адзінае ўжо даказаны часам сродак барацьбы з імі. Вось гэта па пунктах аб інфармацыйнай барацьбе, што я хацеў галоўнае вам сказаць. Ну да, яшчэ два слова. Таксама канцэнтруем энергію на выкананні сваіх задач. Не ведземся за чужымі наратывамі, не ведземся за чужымі укідамі. То бок між дылемай такой разбурыць чужое, да, там ботаў гэтых працу, наехаць там на кагосьці, на лукашыстаў, ці ствараць і падымаць сваё, мы заўсёды мусім абіраць падымаць сваё, бо гэта заўсёды ў доўгатэрміновай перспектыве больш прадуктыўна, больш правільна. То бок замест таго, каб рабіць, напрыклад, набег на чат лукашыстаў, да прыкладу, да, зрабіце лепей набег на нейкую звычайную суполку, да, там у кантакце ці яшчэ недзе, і давядзіце там да звычайных людзей інфармацыю, якую яны, мажліва, не ведаюць. Ну і памятайце таксама, што любы працэс, ён развіваецца па спіралі, ён заўсёды ідзе хвалеабразна, і калі сёння мы маем уздым, калі сёння там тыдзень беларусы хадзілі дзе хацелі, выбудоўваліся там, выстрайваліся ў любыя ланцугі і рабілі любыя акцыі, ніхто іх не шапаў, то сёння сітуацыя можа, конечно, змяніцца ў любы момант, і дзяржава перайдзе ў контрнаступ, што мы і бачым у дадзены момант. А потым, калі мы вытрываем, калі мы зможам належным чынам самаарганізавацца, то мы самі перайдзем у контрнаступ і пераможам ці дацягнем да іншай фазы і гэтак далей. То бок гэта нармальная з'ява, потому што вельмі шмат дызмаралі, вельмі шмат людзей там плачацца і кажа, што вось усё ўжо прайграна. Это ўсё глупства, канешне, проста вучыце гісторыю, глядзіце на гісторыю любой рэвалюцыі. Нагадаю, вялікая французская рэвалюцыя, да, яна цягнулася ўвогуле 7 год. Можаце сябе ўявіць, 7 год. Змянялася ўлада адна, другая, трэцяя. Там то рэвалюцыя, то рэакцыя, то яшчэ нешта. Ну і паўсюдна так было. Практычна ўсе рэвалюцыі, не толькі рэвалюцыі, увогуле грамадскія працэсы па такой схеме адбываюцца. І калі нехта захоча раптам мяне падтрымаць, спасылкі ў апісанні, Donation Alerts, Patreon і гэтак далей, буду вельмі ўдзячны. І дзякую вам за тое, што вы ёсць, за тое, што вы мяне глядзіце, за тое, што вы смелыя, найлепшыя проста людзі, і беларусы чарговы раз даказалі, што яны насамрэч моцная нацыя, што мы урэшце рэшт нацыя гэта сфарміравалася, да? Што мы можам все насамрэч, што ніякія мы не цярпілы, не оўцы, не быдла, мы дарослыя, самастойныя, галоўныя смелыя і адказныя людзі, якія абавязкова ўсё змогуць, перамогуць усіх сваіх ворагаў і перамогуць цемру. Абавязкова. Перамога будзе, і ўсё будзе добра. Будзьце моцнымі, будзьце цярпелівымі і трымайцеся адзін аднаго. Но пасаран.